Добрий день, мої шановні сябри! Сердечно запрошую вас у наш стіплий, але такий родний і дорогий серцю музей под Бучатинскими стрехами. Меня зовут Василь, и я тут, можно сказать, свой человек. Усё життя прожив под гэтымі Бучатинскими стрехами. Бачив, як мінялася вёска, як росли і старели покоління. І ось тепер, на старості годов, випав мені гонор познайомить вас з тим, що зосталося від наших предків, від нашого минулого. Ох, і давно це було, але пам'ятаю усю, як учора. Почну я вам свій оповід з нашого святого кутка. Побудь – це куточок храму у хаті. У версі над самою столью висять образи з виявами Ісуса Христа і святих. Яны провожувані ручниками-набожниками. Кожна раніця починалася з молитви. Кожна важна справа – з благословення. Пам'ятаю, як моя маті бувала подійти до образу, помолиться, і одразу на душі спокійніше стане. А ось і наш стол. Це не просто стол, це серце нашої хати. Тут збиралася уся сім'я за обідом, вечерею, ділилися новинами, планували справи. А коли приходили гості, стол накривався найлепшим рушником, і на ім з'являлися самые смачные стравы. Поглядите на гэтые пригожие плетеные речи. Это каши. Плетеные яны з лози. Справа гэта нелегкая. Треба мець спрыт і цярпенне. У кашах з плетенými вечками заховывали сушеные колбасы, полядвицы, кумбяки. Рушники. Яны не толькі для прыгажосці. Вінавіты рушнік быў абавязковым у выкананні разнастайных абрадаў і паўсядзённых справ. На весельі маладым рушнікамі звязвалі рукі, каб іх жыццё было моцным і непарушным. Кожны ўзор, кожны колер меў сваё значэнне. Чырвоны – гэта жыццё, любоў, сонца. Белы – чысціня, нявіннасць. А сіні – неба і вады. Калі уважліва прыгледзецца, можна ўбачыць, што кожны рушнік – гэта асобная гісторыя, напісаная рукамі жанчын. А гэта, мои дарагія, асаблівы прадмет. Гэта калыска. Колькі дзяцей у ім вырасла, колькі калыханак бяспаваны ёй. Я сам такую калыску рабіў для сваіх дзяцей, а потым і для ўнукаў. Памятаю, як мажонка бывала пакладзе малую на калыску, пачне калыхаць, і адразу цішыня ў хаце, спакой. Бачыце, гэта стары жалезны ложак. Памятаю, як мои дзеці любілі ляжаць на ім і слухаць, як бабуля спявала ім калыханкі. А гэта куфар, скарбніца наша, драўляная скрыня з накрукай. У ім захоўваліся самыя каштоўныя рэчы. Памятаю, як адкрывалі яго толькі на вялікія святы. У ім былі вышываныя сарочкі, якія маці шыла для нас, вясельныя рушнікі, якія перадаваліся з пакалення ў пакаленне. А яшчэ ляжалі старыя паперы, якія сведчылі пра нашу сям'ю, пра нашых продкаў. Гэта сапраўдны скарб, які захоўвае памяць пра мінулае. Звярніце увагу на плеценыя лапці, якія насілі нашы продкі. Плеценыя яны з лыка. Лыка дралі найчасцей з маладой ліпы. Сушылі ў клеці або на гарышчы хаты. Потым полоски, каб яны не ламаліся, размочвалі ў цёплай вадзе і плелі лапці. Лёгкія і зграбныя, яны прыгожа глядзеліся на любой назе. У іх было добра і на працы, і ў танцы. А вось простыя, але такія знаёмыя, гліняныя звонкі. Яны могуць здацца звычайнымі прадметамі побыту, але кожны з іх – гэта маленькая гісторыя, застылая ў гліне. У іх захоўвалі валду, малако, квас, а часам і мёд. У гарачыню няма лепшага напою, як квас са зманка. А вось тут, царства моей жонкі, бабы марылі. Ох, і працавітая ж яна была. Вось гэтая прылада, гэта ж і рукі. Верыце мёд, колькі нітак яна на ім направа. З гэтых нітак потом ткалі полотно, шылі адзенне. А вось яшчэ адна прылада – прасніца, з дапамогай якой марыля прала кудзелю. Левой рукой выцягвала з барады валасінкі, а правай круціла верцяно, навіваючы на яго нітку. Потым іх матала ў клубок.
А гэта прас. Іменно адзенне прасаваў, каб прыгожа было на свята апрануць. Працаваў прас на углях. Спачатку неабходна было ўнутр пакласці гарачыя вуглі. Каб зноў распаліць патухшыя вуглі, трэба было падуць ці памахаць прасам з боку ў бок. Вось гэтыя прылады. Яны ж мае верныя сябры. Гэта ж моя сякера. Колькі дрэвы былі, колькі дроў насёк. Без яе нікуды. А гэта рубанак. І мне дошкі гладкім рабіў, каб падлога была роўненькая, каб мэбля была прыгожая. Кожны цвік, кожная дошка ў гэтай хаце. Гэта ж маімі рукамі зроблена. Вось так мы жылі, працавалі ад зэры да зэры, адзін аднаму дапамагалі. Не было ў нас багацця, як цяпер у некаторых, але было галоўна сям'я, любоў і праца. Часы мяняюцца, і ўсё ідзе наперад, але памяць застаецца. І я хачу, каб вы памяталі, як жылі вашы продкі, як яны любілі працаваць, як любілі сваю зямлю, каб вы шанавалі гэтыя традыцыі, гэтыя прылады, гэтую хату. Бо гэта наша спадчына, гэта наш голас муж. Ну што ж, на сёння гэта ўсё. Спадзяюся, вам было цікава. Заходзьце яшчэ, калі ласка. Заўсёды рада гасцям. А я буду тут, побач, сярод сваіх рэчаў, сярод сваёй памяці. І буду чакаць вас зноў. Дзякуй за ўвагу!